Цяжка знайсці сярод беларускіх аўтараў больш жорсткага, чым Багушевіч. Ягоны сацыяльны пафас бязлітасны. Кроў, трупы, холад, слёзы, турма, несправядлівасць, дажыць бы да крапівы. Бо есці няма чаго. Ну, камон, чэла звалі Алендарка. Ад слова каляндар. Ніхто нават не думаў, якое ў яго там сапраўднае імя, ці ўвогуле яно ёсць. Ну і запавет, кепска будзе. Чаму Багушевіч так не любіў беларусаў і за што ён усіх нас пракляў? З вами Наста Суханосік у перадачы «Смаленне Віпрука». Тут мы размаўляем і падсмальваем вядомыя і невядомыя творы нашай літаратуры. Шукаем сэнсы і нечаканыя ракурсы. А сёння пра Багушевіча ды яго паэму «Кепска будзе». Што ж нам насамрэч хацеў сказаць аўтар? Не забываем пра падабайку і падпіску на наш канал. Добра? Ну, то пагналі! Паэма з'явілася ў зборніку «Дудка беларуская», які выйшаў у Кракаве ў 1891 годзе. У Беларусь зборнік мог трапіць толькі нелегальна, напрыклад, праз лясы ўсходняй Прусіі, бо гэта ж экстрэмізм. Таму і зборнік выйшаў пад псеўданімам Мацей Бурачок, каб сапраўдны аўтар Багушевіч не паехаў за ўсё вось гэта вось у Сібір. Дык што ж там такога было экстрэміскага? Калі коратка, то сацыяльны трэш, у якім нон-стоп жыло беларускае сялянства. Багушевіч усё гэта ведаў і бачыў, бо працаваў адвакатам. Яго літаратура недзе хаатычная, пратакольная, вось як следчы запісвае свае паказанні. А селянін блытана распавядае: тут сведкі, тут Бог, тут каза прабегла, тут пляшка з гарэлкай. Мазаіка. Як адвакат Багушевіч бараніў сялянаў. Пісалі: на ўсю Беларусь мільён пракурораў і толькі адзін, толькі ён адвакат. Прычым на некаторых яго справах былі прыпіскі. Згодны весці задарма. То бок, калі чалавеку не было грошай плаціць абаронцу, Багушевіч усё роўна адно браўся. Калі па-сучаснаму, то бацькам беларускай літаратуры быў праваабаронцам. І ўжо свой досвед ён апрануў у вершаваную форму. Але ж што ж там з паэмай «Кепска будзе»? Зараз распавяду. Такая гісторыя. У сялянскай сям'і нараджаецца хлопчык. Зусім не ў касу, бо ў сакавіку. Галодны месяц, ані сена, ані саломы, ані бульбы, зеро. Ну і бацька кажа тое злавеснае: кепска будзе. І плача. То бок, нарадзіўся малы, а гэта ўжо трагедыя. Аўтар адразу дадае: і збылося бацькі слова. То бок, гэтае кепска будзе гучыць як праграма на ўсё жыццё. Далей хрост у касцёле. Усе бухія ледзьве занеслі дзіцё ў хату, маці гушкае малога, але не ведае, як яго завуць. Пытае ў кумы, тая кажа: ну дык з календарка ксёндз імя даваў. О, Алендарка. Маці хапаецца за слова і сапраўды думае, што вось так завуць сына. З календарка Алендарка. Жуть. А далей усе пачынаюць паміраць. Спачатку маці. Бацька спрабуе ажаніцца яшчэ раз, але чуе адказ: ты давай малога куды-небудзь спіхівай, тады окей. Мужык занураецца ў дэпрэсію, прадае рознае барахло з хаты, ды і бухае. Урэшце памірае, устраміўшы ў плот галоўку. Прычым усе смерці, як і нараджэнне Алендаркі, у сакавіку месяцы. Яшчэ адна пасхалачка ад бацькі Белліта усім нам, хто лічыць 25 сакавіка днём волі. Ну, такое. Малога забірае спагадлівая цётка, а пасля перадае якомусьці чалавеку. У паэме нават імя яго няма, проста нейкі чувак. Але той выхоўвае Алендарку як сына, пакуль у хату не прыходзіць расійская власць у выглядзе асэсара з медалём на грудзях. Чыноўнік дакалупліваецца да хлопца. Хто ён, адкуль ён узяўся, ці не хаваецца ад рэкрутчыны. Урэшце асэсар проста так дае ў морду і айчыму, і самому пацану. Ну, а чаму б і не? Ну, Алендарка ўжо 20гадовы, не ў курсе, што трэба цярпець, таму ілбом расійскага чыноўніка адчыняе дзверы і выкідвае нафіг з хаты. А далей арышт. Ну і максімальна шчымлівае апісанне турмы. Вады далі, троху хлеба і запёрлі зноў як трэба. Тут народу шмат сядзела, глянуў я, душа самлела, як падушкі ў іх тварах, у хаце пуста, толькі нары. І зноў цікавая пасхалачка. Нібы праграмаванне. Першы эпічны твор беларускай літаратуры пачынаецца
з турмы. Але тут вельмі важна, што менавіта ў турме Алендарка пачынае разумець кошт свабоды. Узгадвае, што ліса выгрызае сабе бруха, каб не жыць на вяроўцы. То бок няволя, турма нібы абнуляе мінулыя траўмы і расстаўляе прыярытэты. Але лепш у хаце голад, у дарозе вялікі холад, найцяжэйшая праца ў поле, як у той астрожнай долі. Самы шчаслівы момант – гэта перавод з турмы ў турму. Бо салдаты гоняць вязняў пешкі, а там вецер, сонца, пралескі. Проста шчасце, катарсіс нейкі. І гэта вышэйшы эмацыйны левел. А ніжэйшы – гэта стаўленне турэмшчыкаў. Бо да вязняў ставіцца не як да бандытаў ці палонных, а як да смецця. Гэй вы, звері, вы бунтоўнікі, паскуды, выбірайцеся адсюды, тут важнейшым трэба сесці. То бок нават камера, маўляў, гэта занадта крута для такой поскудзі. Ну і далей допыт. Багушевіч, як адвакат, проста геніяльна апісваў расійскую бюракратыю. Гэта не чэрці з рагамі, а проста абыякавыя выканаўцы. Малады служэбнік у яго піша, ды нагой усё калыша. А пасля стаміўся пісаць і перадаў справу камусьці іншаму. Пайшоў дадому. Ну што тут дадаць? А зараз што? Не так? Але ўвесь гэты час аказваецца, што за Алендарку змагаецца той невядомы айчым. Збірае паперы, піша звароты, тройчы ходзіць, менавіта ходзіць у Вільню і 7 разоў у Ліду. Ён кажа 2 цікавыя рэчы. Праўда змёрла, гучыць як у Ніцшэ, Бог памёр, а далей праўда выйдзе як з магілы. Яму ўдаецца выцягнуць Алендарку з гэтага пекла, увосень ён выходзіць на волю, а ўвесну, зноў у сакавіку, яго паўторна хрысцяць па новай. І гэта ўжо як бы новы чалавек з новым досведам і новым хростам. Добра, але пра што ўся вось гэта дзіўная гісторыя? Тыя, хто чытаў і памятае Багушевіча са школы, думаю, лавілі сабе на думцы тыпу «Сур'ёзна? Калі гэта і ёсць Белліт, калі гэта пра беларусаў, то я не хачу нічога мець з гэтым агульнага, соркі. Бо гэта суцэльная дэпрэсуха, слёзы, турма, гнілыя хаты, ну і так далей. Але Багушевіч падае нам фактычна прытчу. І ў ёй зашыфроўвае нашу гісторыю, чаму мы там, дзе мы ёсць. І тыя, хто ёсць. Вось цікавы гістарычны расклад па сюжэту. А Багушевіч гісторыю ведаў і пісаў пра гэта ў прадмове да зборніка. Маці хлопца – гэта старажытная Русь, і яна памірае першай. Бацька – Літва, таксама адыходзіць. Айчым гэта Польша. Як завуць хлопца? Фіг поймі, бо гэта ж акурат дылема другой паловы 19 стагоддзя. Ліцвіны, русіны, тутэйшыя беларусы. Да хто мы такія? Нас 6 мільёнаў, але мы не ведаем свайго імя. Алендарка, Лендарка, Скалендарка. У паэме штораз па-рознаму. Пасля прыходзіць рускі, ды абражае айчыма і малога. Але малой падрос і дае яму ў лоб. Гэта адсылка на паўстанне 1863 году, у якім Багушевіч акурат прымаў удзел. Партызаніў, быў паранены і доўгія гады хаваўся ва ўкраіне. А што там было пасля паўстання? Турма, ссылка і Сібір. Памятаеце, ахоўнікі называюць зэкаў бунтоўнікі. І закранула гэта безліч сем'яў, акурат з дробнай шляхты, як і сам Багушевіч. І акурат там, у астрогах і на этапах людзі рэфлексавалі. Хто ж яны такія, як жыць далей і навошта гэта ўсё? Ёсць думка, маўляў, творы Багушевіча, бацькі нашай літаратуры, запраграмавалі будучыню Беларусі. Хіровую, шчыра сказаць, будучыню, як на пачатку паэмы і збылося бацькі слова і пра нядолю, і пра турму, і пра тое, што мы дагэтуль не ведаем, навошта прыйшлі ў гэты свет, а можа, лепш бы нас і не было наогул. Але Багушевіч працуе як псіхатэрапеўт нацый. Яго кліенту трэба найперш выплакацца, прыгаварыць бяду, гэта важна. А далей, калі углядзецца, то за трэшам прыглядае сапраўдны беларускі характар. Упартасць. Герой Багушевіча упартая, хоць ты скуру дзяры. Воля, свабода найважнейшая каштоўнасць. Надзея,
Праўда выйдзе з магілы. Ну і самарэфлексія, спроба дашукацца, хто ж я такі ці я такая. Тое, пра што пісаў Багушевіч, гэта актуаліі. Беларусь без грыму таго часу другой паловы 19 стагоддзя. І зусім іншая справа, што ўсе гэтыя моманты пра сіротаў, голад і зямельку слязьмі залітую юзалі нон-стоп іншыя аўтары ажно да сёння. Нібы нічога і не змянілася, а беларус надалей алендарка без роду і племені. Дык гэта ўжо не праблема Багушевіча, а праблема гэтых аўтараў, які штораз занураюцца ў дэпрэсію, ды занураюць свайго чытача, нас з вамі. А як вы думаеце? Гэта так? Напішыце ў каментарах. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. А на сёння ўсё. Пабачымся. Пакуль-пакуль.